Для того, чтобы убедиться, был ли несанкционированный доступ к странице, значит, можно в функции настройки, значит, есть такая графа безопасность. Заходим в историю, и мы смотрим, что к данной странице осуществлялся доступ с использованием операционной системы Windows Пінск Беларусі. Для того, каб звычайнаму карыстальніку сацыяльных сетак праверыць наяўнасць несанкцыянаваных доступаў да свайго аккаунту, вялікім спецыялістам быць не трэба, сцвярджае Рыгора Мяльковіч, старшы оперупаўнаважаны групы па раскрыцці злачынстваў у галіне высокіх тэхналогій пінскага гараддзела міліцыі. Як і не трэба быць высокапрафесійным хакерам, каб атрымаць доступ да чужога профілю. Відавочна, дапамагаюць самі ўладальнікі аккаунтаў. У профілі паведамляюць нумары тэлефонаў, якія падчас і з'яўляюцца паролем альбо логіном. Осуществляют несанкционированный доступ к странице пользователя и значит, направляют сообщения текстовые лицам, которые находятся в друзьях у этого пользователя, с просьбой предоставить либо реквизиты их банковских карт с целью дальнейшей оплаты, произведения оплаты, либо предоставить сведения о номерах мобильных телефонов. Крадзяжы грошай праз доступ сацыяльных сетак да рэквізітаў банкаўскіх картак з'ява найбольш частая. З усіх 24 зарэгістраваных сёлета ў Пінску кіберзлачынстваў іх ажно 16, а ў адпаведным перыядзе мінулага года было толькі 3. Тое, што кіберзлачынцы актывізаваліся, відавочна, пры тым, што змагацца супраць іх даволі складана. Найбольшая колькасць узлому аккаунту адбываецца праз сацыяльную сетку УКонтакце, адміністрацыя якой знаходзіцца ў Расіі, што значна замарожвае працэс атрымання звестак аб IP-адрасе, з якога быў здзейснены несанкцыянаваны доступ да профілю. Досыць часта кіберзлачынцы шифруюць свае IP-адрасы, што робіць працэс пошуку практычна немагчымым. Получив сообщение о просьбе об оказании помощи, как и передаче реквизитов банковских карт, так и номеров мобильных телефонов, хотелось бы предупредить о том, что не стоит передавать номера банковских карт, срок действия и защитный код, который находится на обратной стороне возле магнитной ленты. В случае передачи всех этих реквизитов злоумышленник свободно может воспользоваться денежными средствами. У барацьбе з кіберзлачынцамі праваахоўнікі робяць усё магчымае, но астатняе залежыць ад розуму саміх карыстальнікаў гаджетаў. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брест».